300 чалавек дапусцілі да іспытаў. У вобласці ідзе профільны адбор для тых выпускнікоў, якія вырашылі паступаць у ваенную акадэмію і на ваенныя факультэты. Спачатку маладыя людзі на месцах дэманструюць сваю фізічную і псіхалагічную падрыхтоўку, а потым сертыфікатам едуць у прыёмныя камісіі. Гаворка ідзе пра будучых прафесійных ваенных, што да салдат тэрміновай службы ў рэгіёне завяршаецца вясновая прызыўная кампанія. Хутка пачнецца адпраўка ў войскі. Сёлета ў планах Магілёўшчыны накіраваць на службу 1200 новабранцаў. Па інфармацыі абласнога камісарыята, 60% прызыўнікоў атрымалі адтэрміноўку, у асноўным дзеля навучання. Спецыялісты яшчэ раз нагадваюць, беспадстаўнае ўхіленне ад арміі праследуецца па законе. Летась 17 чалавек асудзілі па гэтым артыкуле. На 37 узбуджаны крымінальныя справы.